Добрый день. Я Слиш Константин, экскурсовод музея школы у вёсцы Бережное. На теперішній час треба постійно набывать веды. І выдатным інструментам для навучання з'являецца музей. Музей – гэта яшчэ і асаблівая атмасфера, багаты вопыт, здольны аказаць значны ўплыў на фарміраванне асобы чалавека. Я хочу назваць вам 3 прычыны, па якіх варта наведаць менавіта наш музей. Першае, толькі ў нашым музеі вы можете пазнаёміцца з развіццём сістэмы адукацыі ў нашай вёсцы, пачынае з 19 стагоддзя па цяперашні час. Другае, менавіта ў нашым музеі вы можете пазнаёміцца з лёсам нашых жыхароў у перыяд Вялікай Айчыннай вайны. І трэцяе, менавіта ў нашым музеі вы можете пабачыць экспанаты, звязаныя з гісторыяй нашай вёскі і нашай школы. Наш музей чакае вас, дзверы заўсёды адчыненыя. І памятайце, без мінула немагчыма будучыня.